Лукашенко абураецца вайной, топ-чыноўнік пазбаўляецца пасады, а сіняя і застужка змагаецца з англійскай мовай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашэнкаўскі топ-чыноўнік страціць сваю пасаду. 61гадовага Ігора Сергіенку, які 4 гады працаваў кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі, раптам вылучылі кандыдатам на парламенцкія выбары. Здарылася гэта ў апошні дзень падачы дакументаў. Можна меркаваць, што для аднаго з найбольш уплывовых чыноўнікаў рыхтуюць крэсла спікера ніжняй палаты беларускага парламенту. Імаверна, нікога надзейнага з дзейных кандыдатаў не знайшлося, таму давялося пайсці на ракіроўкі. Сергіенка з пункту гледжання ўлады добрая замена забранзавеламу Уладзіміру Андрэйчанку. Ён 30 гадоў працаваў у КДБ і з крэсла першага намесніка старшыні камітэта перабраўся ў адміністрацыю Лукашэнкі. На сваёй пасадзе Сергіенка асабліва нічым не адзначыўся і ніякай ініцыятывы не праяўляў. Запомнілася пра яго хіба што гісторыя з 20-го года, калі ён, хворы на каранавірус, быў вымушаны сядзець без маскі на нарадзе ў Лукашэнкі, пасля чаго злёг на апарат штучнай вентыляцыі лёгкіх. У астатнім усё стандартна. Ухваленне вайны, змаганне з лацінкай і ўсім беларускім. Лукашенко абурыўся вайной. Але гэта не тое, пра што вы падумалі. Сёння ён правёў пасяджэнне Рады бяспекі, на якой разглядалі праект новай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі і ваеннай дактрыны Беларусі. У гэтых дакументах разглядаюцца сучасныя рызыкі, пагрозы і выклікі для дзяржавы. У якасці прыкладу аднаго з такіх Лукашенко прывёў сітуацыю на Блізкім Усходзе, якой ён моцна абурыўся. Посмотрите, что происходит на Ближнем Востоке. Это страшнейшая гуманитарная катастрофа. Обратите внимание, что угрозы применения ядерного оружия зазвучали практически сразу после эскалации конфликта. И как-то обычно бывает, со стороны цивилизованного Запада никаких санкций не последовало. Дежурное заявление, как будто ничего не произошло. У той жа час па выніках нарады міністр абароны Хрэнін заявіў, што асноўны пасыл новай ваеннай дактрыны – захаванне миролюбнага характару беларускага народу. Мы четко подчеркиваем и говорим в ней, что Республика Беларусь ни один народ не рассматривает как своего врага, несмотря на действия их правительства. Это можно так сказать, ключевой посыл и действительно дух военной доктрины. У канцэпцыі нацыянальнай бяспекі Беларусі будзе прапісана абарона традыцыйнай сям'і. Гэта апошнім часам лукашэнкаўцаў асабліва хвалюе. Абноўленыя дакументы будуць вынесеныя на зацверджанне усенародным сходам і прадказальна будуць ухваленыя гэтым кішэнным органам. Тым часам беларусаў рыхтуюць да вайны. Цяпер гэта тычыцца не толькі ваяўнічых заяў Александра Лукашэнкі і сілавікоў, але і цывільных спраў. Так, напрыклад, Міністэрства адукацыі прыдумала факультатыў «Ваенны пераклад па англійскай мове для старшакласнікаў». На занятках вучні 10-11 класаў будуць вывучаць структуру і асаблівасці армій заходніх краін, а таксама навучацца перакладаць допыты палонных. Прычына з'яўлення падобных факультатываў у Беларусі зразумелая, але пытанне адно, з якой англамоўнай краінай збіраюцца ў перспектыве ваяваць і якім ветрам можа занесці да Беларусі палонных з США, Брытаніі ці якой-небудзь Аўстраліі. Іншы прыклад з беларускага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Там сёлета пачнуць навучаць спецыялістаў па праектаванні і эксплуатацыі беспілотнікаў. Рэктар БДТУ заявіў, што адкрыццё напрамку звязанае з пашырэннем выкарыстання беспілотных сістэм на транспарце і ў іншых грамадскіх сферах. Але хутчэй за ўсё прычына крыецца ў вайсковых справах. Досвед вайны ва ўкраіне паказаў, наколькі важную ролю граюць дроны, а Беларусь, якая зрабіла стаўку на савецкую і расійскую зброю, моцна адстае. Таму цяпер будуць імпульсіўна даганяць. А на мінскім чыгуначным вакзале пазбавіліся англійскай мовы пры дапамозе сіняй і застужкі. У Беларусі ўжо выкаранілі лацінку з паказальнікаў у транспарце, але гэтага лукашэнкаўцам недастаткова. Аказалася, што на табло ў тунэлях пад чыгуначнымі пуцямі і на платформах схавалі англійскія словы. Прычым зрабілі гэта максімальна убога, старым дзядоўскім метадам пры дапамозе сіняй і застужкі. Ні слова па-англійску на дзясятках экранаў цяпер няма, толькі руская і беларуская
беларускай мовы. Прычым у той жа час надпісы па-беларуску утрымліваюць мноства памылак. Напрыклад, ваеннаслужачы з адной літарай «Н» ці пакой маці і дзіцяці з рускай літарай «І». Але з непісьменнасцю ніхто змагацца падобна не збіраецца, асабліва калі выхваленне нявуцтвам стала дзяржаўным трэндам. Нявестка Лукашэнкі выходзіць з ценю. Падобна, што сямейства Лукашэнак вырашыла адмовіцца ад нягеглага сакрэта, які даўно ўжо ні для каго не сакрэт. Гаворка пра жонку сярэдняга сына Лукашэнкі Дзмітрыя і яе псеўданім Ганна Сялук. Аўтарка шматлікіх песен дала вялікае інтэрв'ю дзяржаўнай савецкай Беларусіі пад сваім сапраўдным прозвішчам, а таксама выданне апублікавала цэлую фотасесію з яе ўдзелам. Раней дзяржаўная прэса старанна рабіла выгляд, што не ведае нічога пра мужа ці свёкра Сялук, а некаторыя інтэрв'ю з ёй дык і ўвогуле выходзілі без яе фота. Цяпер жа падобна, што Ганна вырашыла адкінуць какецтва і, скажам так, выйсці на людзі. Напэўна, зараз з нявесткі Лукашэнкі будуць ляпіць зорку шоу-бізнесу. Яна ўжо пачала апраўдваць авансы. Год якасці не паспеў пачацца, а Ганна Лукашенка ўжо напісала пра яго песню. Прычым прэзентацыя песні зроблена ў Беларусі адбылася ў прысутнасці галоўнага слухача, то бок Лукашэнкі. Ацаніць мастацкі ўзровень некаторых радкоў і наколькі яны спалучаюцца з рэальнасцю можаце і вы. Што вядома пра жанчыну, за якую заступіўся Лукашенка? У мінулы чацвер на нарадзе па амністыі Іван Кубракоў згадаў жыхарку Бабруйска Кацярыну Тарасенка, якая забіла мужа ў п'янай сварцы. Міністр прапанаваў скінуць ёй год па амністыі, але Лукашенка абурыўся. Маўляў, а чаму жанчыну увогуле кінулі за краты? Мы пацікавіліся падрабязнасцямі яе гісторыі і вось што высветлілі. Кацярыне Тарасенка 34 гады. Яна разам з мужам Мікалаем гадавала 3 дзяцей. Але ж іх сямейнае жыццё было няпростым. Муж выпіваў і збіваў Кацярыну, а таксама адбіраў у яе тэлефон, каб жанчына не магла нікому паскардзіцца. Вясною 22-го года адбылася бяда. Кацярына вярнулася з працы ў кафэ нецвярозай. Дома пачалася сварка. П'яны муж разбіў жонцы галаву, але забараніў выклікаць хуткую. Тады Кацярына дастала нож, але гэта не спыніла Мікалая. У выніку ён атрымаў нажавое раненне, ад якога памёр у бальніцы. Праз 3 месяцы Кацярыне Тарасенка прысудзілі 6 гадоў калоніі. Дзецьмі жанчыны цяпер апякуецца дзед, бацька яе забітага мужа. Публічнае абурэнне Лукашэнкі можа адыграць важную ролю ў жыцці жанчыны. Як мінімум, яна атрымае мінус год па амністыі, але можна дапускаць і паказальнае памілаванне. У такім разе кейс Тарасенка будзе ўплываць на суддзяў, якія выносяць прысуды жанчынам, што забілі сваіх мужоў-агрэсараў. Вось толькі тут ёсць такі момант. Тая няшчасная жанчына цярпела збіццё і не звярталася ў міліцыю, бо баялася, што ў яе адбяруць дзяцей, а больш ёй разлічваць не было на што. І віна тут непасрэдна на Лукашэнку. Бо яшчэ ў 18-м годзе тагачасны міністр унутраных спраў Шуневіч спрабаваў прасунуць закон аб супрадзеянні хатняму гвалту, але ж не выйшла. Супраць выступіў асабіста Лукашенка, які назваў гэта дурасцю, якая прыйшла з захаду, і запэўніў, што ў Беларусі такога закона не будзе. Вынік мы бачым. Жанчынам застаецца альбо цярпець, альбо самім бараніцца ад п'яных мужоў і пасля спадзявацца на памілаванне таго ж самага Лукашэнкі. У Беларусь прыходзіць канкурэнт Мілы і вострава Чысціні. Сёлета на беларускі рынак плануе зайсці расійская сетка «Подружка». Яна амаль 20 гадоў працуе ў Расіі і цяпер налічвае больш за 300 крам. Там прадаюць усё тое, што ёсць у беларускіх сетках – касметыку, бытавую хімію і парфюмерыю. На фоне істотных фінансавых праблем вострава Чысціні адбываецца класічны сюжэт. Праз санкцыі, цэнавыя абмежаванні і крымінальны ціск на ўладальнікаў беларускія сеткі даводзяцца да банкрутства. Свежыя прыклады гэта сеткі Віталюры Буслік. На месца беларускіх крам прыходзяць расійскія, чые магчымасці большыя і каго так лёгка не прыціснеш пры патрэбе. Па выніку беларускі рытэйл захопліваюць гульцы з усходу.
У дэпутаты Мінгарсавета вылучаецца даносчыца Вольга Бондарова. 42-гадовая студэнтка педагагічнага універсітэта ідзе ад камуністычнай партыі, таму ёй не трэба збіраць ніякіх подпісаў у сваю падтрымку. Кандыдаты ў дэпутаты абавязаныя указваць свае ранейшыя судзімасці, таму Бондаровай давядзецца прызнацца ў тым, што яе каралі за кантрабанду цыгарэт у Польшчу. Але шансаў перамагчы ў даносчыцы няма ніякіх, бо па яе акрузе ва ўруччы вылучаюцца адразу два больш салідныя кандыдаты. Гэта ідэолаг вайсковай часці 3214, а таксама завуч мясцовай гімназіі. А супрацоўнікі амбасады ЗША ў Мінску задаліся класічным беларускім пытаннем. Яны вырашылі параўнаць глыбоцкую згушчонку з рагачоўскай. Глядзіце, што атрымалася, і напішыце ў каментарах, якому прадукту аддаеце перавагу вы. Рогачевская. Yeah. Let's do it. I like it. It's very sweet. And I thought it was going to be more like water because the top layer is... It's not like It's water. clear, and so when you dip your spoon into it, it's very thick. Glubokskaya. Glubokskaya. This one's not as good. I like this one a lot better. The Rogachevskaya has a weird aftertaste. I think it has a much richer flavor. Glubokskaya seems very simple, maybe processed. It looks like maybe they have more gold medals, but I don't believe that. But this one would be better in coffee. I'm definitely team Rogachevskaya. I like the Glubokskaya. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.